Прывітайцеся. Добрага ранка, сябры. Прывітанне ўсім, прывітанне, Кася. Прывітанне. Ух ты, колькі ў цябе цукерачак. Дякуй. А што ў нас за свята? Я на рэкорд іду. Ого, малайчына, Кася. Дякуй. А які рэкорд па паяданні цукерак? Яны, пэўна, смачныя. Дякуй. Яшчэ якія смачныя. А можна і нам па адной узяць? Дякуй. Што? Я не зразумела, можна? Нешта тут з маім тэлефонам стала. Пачакайце, зараз пагляджу. Ух ты, новы тэлефон? Ага. Апошняя мадэль з дыстанцыйным пультам кіравання. Здорава. Дякуй. Слухай, дык гэта тэлефонам усё дзякуй ды дзякуй гаворыць, як папугай? Вядома. А на што? Ой, ну вы даячо. Вось што трэба адказваць, калі тваю рэч хваляць? Ну, дзякуй, і што? А тое, што вы хвалілі і мае цукеркі, і мой тэлефон, і я, як выхаваная асоба, павінна была адказваць дзякуй. І таму ты запісала гэтае слова на дыктафон тэлефону, каб ён гаварыў замест цябе. Ну нарэшце дайшло. На кнопку пульта націскаю, тэлефон замест мяне дзякуе, а я ў гэты час цукерачкі паядаю. Ну, як вам моя ідэя? Здорава! Я б до такога не дадумаўся. Дякуй. І я вырашыла рэкорд установіць па ўжыванню гэтага слова. Можа, у кнігу Гіннеса траплю. Вядома, трапіш. Я возьму цукерачку, а? І яшчэ я не тое прыдумаю. Я такое прыдумаю, такое прыдумаю. Кася, ты што, спецыяльна робіш выгляд, што не чуеш, калі мы цукеркі просім? Толькі уявіце, надпіс у кнізе. Самая выхаваная вядучая добраранка Кася за тыдзень сказала слова «дзякуй» мільён разоў. Колькі? Мільён? А можа, мільярд? Вы яшчэ будете ганарыцца, што знаёмыя са мной. Эх ты! Пойдзем, Маргоша. Пойдзем, а ты сядзі тут са сваім дзякуй. Дякуй. Вы куды? Пакрыўдзіліся на мяне, ці што? Гэта ўсё з-за цукерак. Марго, Лісік, прабачце. А вы пакуль мульцік паглядзіце, добра? Мірыся, і болей не сварыся. Не сярдуйце на мяне. Ну мы ж сказалі, не сярдуем. Ой, дзякуй, сябры, і частуйцеся цукеркамі, калі ласка. Мне для вас нічога не шкада. Дзякуй. Гэта вам дзякуй. Кася, а ты чаму на кнопку пульта не націснула? Да ну яго! Я лепш ветлівыя словы сама гаварыць буду, без усялякіх тэлефонаў. Ад шчырага сэрца. І гэта правильно. О, а до нас нехта з разумнікаў па скайпу прорываецца. Так. О, привітанне! Привітанне! Здравствуйте, дорогие телезрители, меня зовут Эля. Я вам загадаю веселую загадку. Где король и королева ходит вправо, ходит влево, ходит прямо, ходит косо, ходит молча, без вопросов. Даже каждый день подряд по желанию ребят. А я ведаю, про что была разважалка. Я ведаю. І што з таго? І я ведаю, і Маргоша. Толькі мы не скажем і не крычым. Мы прапануем, каб нашы гледачы нам правільны адказ напісалі. А я што? Я не супраць. Тады, сябры, мы чакаем вашых адказаў з малюнкамі на гэтую разважалку. Адрасы наши памятаеце? Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранок ТВ @gmail.com. Программа «Добраранок». А зараз надышоў час назваць імёны пераможцаў на вось якую разважалку. У этого зверька маленький хвостик, пушистые лапки, длинные уши. Он очень быстро бегает, его всегда в сказках обижают и гоняются за ним. Он зимой белый, а летом серый.
Здагадацца было нескладана. Гэта, вядома, зайчаня. І вось паглядзіце, якія цудоўныя малюнкі даслалі нам тыя дзяўчынкі і хлопчыкі, якія на гэты раз сталі нашымі пераможцамі. І гэта Маша Кириллович з вёскі Лясковічы Брэсцкай вобласці, Ангеліна Гусінец з Гомеля і Лёня Васіленка. А таксама Дашачка Шукала з горада Іванова Брэсцкай вобласці, Вікторія Шупа з Дятлова Гродзенскай вобласці і Мікалай Лазерка з горада Барысава Мінскай вобласці. Та-дам! Мы віншуем вас, сябры! І чакайце, у хуткім часе прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз зробім невялікі мультыплікацыйны перапынак. Для сустрэчы з фіксікамі! Мішка зерне дзяўбе, Петя мёд шукаць ідзе. З мышкай ластаўка гуляе, у небе кошачка лятае. Ну і ну! Нічога не зразумела. Што ты тут такое, Маргоша, прыдумала? Нейкая блытаніна. Сапраўды блытаніна, толькі яе для маленькіх дзяцей прыдумала не я, а паэтка Яніна Жабко. А, я зразумеў. Трэба знайсці словы, якія стаяць у вершы не на сваіх месцах, так? Правільна, і паставіць іх туды, куды трэба. Ну што, паспрабуеце? Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы таксама шукайце гэтыя словы разам з намі. Паехалі! Ну? Так, мішка зерне дзяўбе. Хіба мядзведзік можа зерне дзяўбсці? Ён жа не пеўнік. О, я знайшла словы, якія пераблыталіся і стаяць не на сваіх месцах. Мішка і Петя, іх трэба месцамі памяняць. Правільна? Правильно, Кася, малайчынка. Ну, слухайте, Петя зерне дзяўбе, Мішка мед шукаць ідзе. Во, якая я малайчына! А я таксама так Ой, думаў. пакуль ты думаў, разважаў, я адказала. Спрытнасць і хуткасць залог поспехаў. Але... Лесік, Кася, у нас яшчэ не ўсе словы на сваіх месцах. Хто з вас іх першым знойдзе? Я. Час пайшоў. Толькі у цырку ластаўка і мышка могуць гуляць. І Не, у небе кошки не лятаюць. Кошечка і ластаўка. Кошечка! Так, іх месцамі трэба памяняць. Правильно, вы просто малайцы. Та-дам! Так, і што ў нас атрымалася? Петя зерне дзяўбе, Мішка мёд шукаць ідзе, з мышкай кошачка гуляе, у небе ластаўка лятае. А вы, сябры, таксама хутка знайшлі пераблытаныя словы. Малайцы. І для ўсіх нас які-небудзь цікавы мульцік. Ёсць такі, глядзім. Мне казалі тата з мамай, што вы ўсе прапалі. Зубы мы не чысцілі, вось і памяльчалі. Гэта таксама вясёлая прыпеўка ад Яніны Жабко. Спадзяемся, сябры, што і зубкі вы чысціце, і мурзатымі не ходзіце. Не сумнявайся, Лесічак. Ну, а зараз надышоў час развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і карысным. А яшчэ вясёлым, як і наш добраранак. Не забывайцеся, мы з вами сустракаемся, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! Не праспіце!